Каманда Веры Жук на інтэлектуальных спаборніцтвах не ўпершыню. Дзяўчаты заўсёды актыўна рыхтуюцца да турніру. І гэта дае плён: перамогу ў мінулым годзе і ўдзел у рэспубліканскім этапе. У нас всегда ежегодно есть какая-то немножко тема. То есть, да, где-то вот в прошлом году был год по Бресту. Поэтому читаем, слушаем информацию в соответствии с тематикой конкурса. Готовимся. Все девушки у нас грамотные, имеют высшее образование в команде. Поэтому, да, все целеустремленные. Поэтому так вот у нас получается. Фармат ігры — інтэлектуальны кактэйль. Тут і пытанні гульні «Што, дзе, калі», і рэдыт-лато. Усяго пазмагацца за перамогу вырашылі 8 зборных. Людзі розных узростаў і захапленняў. Ходим в библиотеку, в районную собираемся, штудируем, как говорится, кроссворды там, так, прочитываем на разные статьи, ну, собираем материал. Команда уже существует очень давно, вот, занимает первые, вторые места, третьи, как повезет. У брэсцкім аддзяленні Беларускага таварыства інвалідаў па зроку імкнуцца праводзіць як мага больш мерапрыемстваў, якія ставяць мэтай аб'ядноўваць удзельнікаў. Недавно прошел у нас 20-й съезд общественного объединения «Белтиз», вот, где приняты, ну, ряд решений, которые на ближайшие 5 лет, ну, ставят перед нами, ну, основные задачи, конечно же, это решение вопросов, это в рамках реабилитации незрячих. Конечно же, остается глобальными вопросами это безбарьерной среды. Наперадзе традыцыйны месячнік белага кею, які пройдзе з 15 кастрычніка па 15 лістапада. Што тычыцца турніра «Эрудыт», у чарговы раз яго пераможцамі стала каманда Бярэсця брэсцкай гарадской арганізацыі «Белціс». Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».